захаваем гістарычную памяць разам. Кожны з нас памятае імёны герояў. Барыс Сергеевич Бахаров, савецкі ваенны дзеяч, генерал-майор танкавых войскаў. Танкавая дывізія Барыса Бахарова змагалася з ворагам з першых дзён Вялікай Айчыннай. Яго танкісты прымалі ўдзел у Смаленскай бітве, супрацьстаялі панцервафы пад Прохараўкай на Курскай дузе, адзначыліся ў бітве за Днепр. Па словах відавочцаў, у крытычныя моманты генерал Бахаров сам вадзіў танк у атаке. Барыс Сергеевич паспяхова камандаваў часцямі мехкорпуса падчас беларускай стратэгічнай наступальнай аперацыі. Бахараўцы былі ўведзены ў наступленне на поўнач ад Рагачова, абышлі Бабруйск з поўдня і 27 чэрвеня 1944 года злучыліся з першым гвардзейскім танкавым корпусам. Так яны завяршылі акружэнне гітлераўскіх войскаў і перашкаджалі іх выхаду з Бабруйскага катла. Барыс Бахаров загінуў менш чым праз месяц у Брэсцкай вобласці. Пахавалі яго ў Бабруйску на плошчы Перамогі. Побач з магілай генерала стаіць танк-помнік, на якім ён хадзіў у атакі. Бабруйск шануе памяць героя, які вызваляў горад. Імя ураджэнца Наўгародскай вобласці Барыса Сергеевича Бахарова носіць адна з бабруйскіх вуліц. Яны змагаліся, каб мы, нашчадкі, жылі ў міры. І мы будзем заўсёды памятаць імёны герояў.